У магілёўскіх бібліятэках цяпер можна гучна размаўляць і нават спяваць. Кніжная ўстанова трансфармуюць тэрмін «кватэрнік» і працягваюць серыю музычных сустрэч у цэнтральнай бібліятэцы, якія атрымалі кодавую назву «кватэрнік» у Карла Маркса. На заклік магілёўскіх бібліятэкараў гэтым разам адгукнуўся дуэт з мультназвай «Паўтары землякопы» з Ніжняга Новгарада. Вершы і музыка у наступным сюжэце. Кватэрніку Карла Маркса падзея камерная для аматараў альтэрнатыўнай музыкі і мастацтва. Раней і яны не ўспрымалі ўстанову як музычную пляцоўку і бібліятэка, да музычных бітаў гатова не была. Аднак менавіта самі бібліятэкары аднойчы вырашылі, каб вярнуць актыўнае жыццё ў бібліятэкі, патрэбны змены. Музыка, она везде должна быць. Поэтому неважно, квартиры, концертные площадки большие на природе или в библиотеке. Главное, что оно есть. Кто кого находит? Первую группу искала я, а дальше ребята сами находили меня через какие-то знакомства, спрашивали, можно ли у вас выступить, отыграть. То есть они уже ищут меня. Я практически не предлагаю игры. Я могу предлагать что-то, но вообще ищут они. Вокально-инструментальны калектыў на протягу своего існавання бясконца змяняў склад, что видаць з назвы. Теперь же у формате дуэта дзяўчаты нарэшце распачынаюць гастролі. По Беларуси только два концерта – Минск и Могилёв. Большой музыкант, а каждый себя считает большим музыкантом, не хочет больших сцен и больших городов? Ну, конечно же, хочет. Да, но чтобы туда попасть, нужно дорасти. Поэтому мы растем, мы совершенствуемся. И все, кто достиг какой-то красоты в музыке, да, он прошел весь этот путь. Мы тоже на нем. Кватэрніку Карла Маркса запрашае артыстаў і музыкаў да ўдзелу, а бібліятэкары абяцаюць вольную пляцоўку для альтэрнатыўнага позірку на сучаснае выканаўчае мастацтва, каб разам абагачаць гарадскую прастору. Сета Каспарова, Мікалай Собалеў, навіны рэгіёну.